Белпошта імкнулася пашырыць спектр сваіх паслуг. І чыноўнікі дапамаглі. Цяпер замовы з Wildberries можна будзе атрымаць у паштовых аддзяленнях. Такіх добраахвотна прымусовых зменаў будзе больш. Марх і ўрад рыхтуюць праект указу, які мае пракласці чырвоны дыванок для ўваходу беларускіх тавараў на паліцы маркетплейсаў. Пакажам атрыманыя ад Белполу дакументы пра змены і распавядзем, як адрэагуе рынак. Юлія Цяльпук. Беларусы робяць праз сеціва 12% пакупак. Гэта ўдвая больш, як пазалетась, падлічылі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Урад з гэтай нагоды паставіў мэту. Інтэрнэт-пляцоўкі мусяць прадаваць больш беларускіх тавараў. Скарыстаўшыся расійскім досведам, чыноўнікі пішуць указ на подпіс Лукашэнку. Датычны, між іншага, прадастаўленне бесперашкоднага недыскрымінацыйнага доступу беларускіх тавараў на пляцоўкі маркетплейсаў. У тым ліку рэгуляванне камісій, якія спаганяюцца з айчынных вытворцаў, прадаўцоў, спрашчэння рэгістрацыі прадаўцоў. Гэта захады ў выкананні пратаколу сустрэчы намесніка прэм'ера Мікалая Снапкова з асобнымі гандлёвымі сеткавымі кампаніямі ды імпарцёрамі, які нам перадаў Белпол. Згодна з ім, Міністэрства антыманапольнага рэгулявання абавязалі да 15 ліпеня заключыць пагадненне з маркетплейсамі Беларусі ў актывацыі экспартных продажаў беларускіх тавараў са справаздачамі для вытворцаў. Другое пагадненне ў рэалізацыі маркетплейсамі праектаў дзяржаўна-прыватнага партнёрства і сацыяльных праектаў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, стварэнне працоўных месцаў, падтрыманне малога і сярэдняга бізнесу, развіццё сельскіх паселішчаў і іншае. То бок, апроч падаткаў, урад хоча атрымаць ад маркетплейсаў рэальныя інвестыцыі і ўдзел у развязанні сацыяльна-эканамічных праблемаў. У сучасных нейкіх лічбавых рэаліях яны спрабуюць апераваць такімі савецкімі падыходамі, савецкімі метадамі, дзяржаўнае планаванне, мэтавыя паказчыкі, пасылаць на картоплю, як у Савецкім Саюзе. На рынку Беларусі найбольш актыўна гандлююць 7 маркетплейсаў. Паводле папулярнасці першыя 2 расійскія – Wildberries і Озон. Потым 3 беларускія – 21век.by, каталог онлайнер ды Куфар. І замыкаюць спіс расійскія Ля Мода і Яндекс.Маркет. Чыноўнікі прыдумалі таксама, што інтэрнэт-пляцоўкі будуць даваць заданні вытворцам, якія тавары прадукаваць і ў якіх аб'ёмах. Рытэйл жа мае прыбраць бар'еры для іх уваходжання на паліцу. Паводле інфармацыі ад Маргу, доля айчынных тавараў на паліцах падае за апошнія 10 гадоў. Из года в год мы, к сожалению, допускаем падение доли товаров отечественного производства. Уже во втором квартале текущего периода мы отмечаем рост по продовольственным товарам на 1%, по непродовольственным на 1,1% пункт. Чыноўніца прасіла людзей набываць тавары са штокерам «Зроблена ў Беларусі». Нагадвала пра калектыўнае выполнение доктрины продовольственной безопасности. Рэкламавала спажывецкія крэдыты на беларускія тавары на 3 гады пад 4%. Гарантыў, што людзі стануць набываць айчынную прадукцыю, усцяж няма. Што да новых абавязкаў маркетплейсаў, ім з гэтым давядзецца жыць, ім давядзецца ўдзельнічаць у развіцці сельскіх паселішчаў, калі ім скажуць. Ім адпаведныя паклоны ім трэба будзе рабіць. Гэта так жа сама, як у Расіі, яны, канешне ж, там з нейкай ценявой касы адлічваюць там грошы і на там, груба кажучы, на СВО, груба кажучы, на хабары туды-сюды. У тым жа дакуменце пра жорсткае пільнаванне графікаў даставак харчоў у гандлёвыя сеткі, а таксама пра магчымы перагляд дзяржаўных абмежаванняў на імпарт, уведзеных у 2021 годзе пастановою нумар 700. Юлія Цяльпук, Белсат. 40 000 тонаў бульбы маюць даставіць у крамы ў міжсезонны перыяд. Гэткую норму, сярод іншага, прапісалі ў пастанове Савету міністраў, якая рэгулюе стасункі паміж вытворцамі і гандлёвымі арганізацыямі. Калі ж узнікнуць праблемы з доставай гародніны і садавіны, то прадугледжаная адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафу. Ці дазволяць гэткія крокі забыцца на бульбяны крызіс? Аліна Скарбунова. Каб у крамах была бульба, цыбуля, іншая гародніна і садавіна па дасяжных коштах добрай якасці і ў дастатковай колькасці, улады зрабілі працу над памылкамі.
Цяпер парадак і умовы даставы прадукцыі са стабілізацыйных фондаў будзе рэгуляваць дзяржава. Все вы помните ситуацию с картофелем, да, в этом году. Она, наверное, уже нашумевшая, с бородой такая. Но так сложилось. И нужно отметить, как говорится, что было, то было. Были сделаны определенные выводы. Гэтак паводле пастановы Савету міністраў стабілізацыйныя фонды ў міжсезонны перыяд сёлета і на лета мусяць забяспечыць для дзяржаўных патрэбаў каля 150 тысяч тоннаў прадукцыі. 110 з іх пойдзе ў крамы, астатнія ва установы сацыяльнай сферы. Я упэўнены, што яны ўжо не паўплываюць на сёлетні ўраджай, таму што ўсё адбылося яшчэ весной, калі вырашалі, колькі будзе пасеяна, ну і, канешне, калі былі гэтыя замаразкі. Таму ніяк яны не паўплываюць на сёлетні ўраджай, але на наступны год, магчыма, будзе аказаны некаторы ўплыў. Стабілізацыйныя фонды, у сваю чаргу, маюць атрымаць садавіну і гародніну ад гандлёвых дастаўнікоў. Тыя ж для ажыццяўлення даставы прадукцыі атрымаюць ільготныя крэдыты. Дзяржава праз банкі, менавіта дзяржаўныя банкі, пад вельмі малы адсотак, 3%, гэта значна менш, чым сёлетняя інфляцыя. Фінансуе гандлёвыя сеткі, але насамрэч фінансуе ты ж дзяржаўныя саўгасы. Зроблена праз сеткі, таму што сёння дзяржаўныя саўгасы не могуць атрымліваць грошы. У іх вельмі слабыя балансы. Наўпрост банкі ім не дадуць ніякіх грошай. За праблемы з даставаю прадукцыі ў стабілізацыйныя фонды прадугледжаная адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафу да 200 базавых велічыняў для юрыдычнай асобы и до 12 базовых для физичной особы. Мы ожидаем, что это будут качественные, деловые, взаимовыгодные условия между поставщиком и покупателем в лице торговых сетей и торговых магазинов. Но вместе с тем, для того, чтобы исключить подобные факты, которые мы отмечали с вами в апреле-мае текущего года, нами предусмотрена административная ответственность за невыполнение взятых на себя обязательств как одной, так и второй стороной. Пры гэтым Савет міністраў вярнуўся да старой практыкі рэгулявання цэнаў. Паводле пастановы, раздробныя кошты на прадукцыю са стабілізацыйных фондаў будзе вызначаць марх. Адпускныя Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання па ўзгадненні з марх. Аліна Скрабунова, Белсад. У сетцы будаўнічых крамаў «Міля» адбыўся выцек звестак кліентаў. Пра здарэнне паведамляе Нацыянальны цэнтр аховы персанальных звестак. Выцек здарыўся ў выніку несанкцыянаванага доступу да інфармацыйнай сістэмы гандлёвай сеткі і закрануў больш за 109 тысяч чалавек. Паводле інфармацыі Нацыянальнага цэнтру аховы персанальных звестак, пабочныя асобы маглі атрымаць прозвішча, імя па бацьку кліента, ягоны ідэнтыфікатар, адрас электроннай пошты, нумар тэлефону, нумар карты праграмы лаяльнасці, дату рэгістрацыі або дэактывацыі. Кампанія «Астомбуд», якая валодае сеткай крамаў «Міля», абавязваецца паведаміць асобам, якіх закрануў выцек. Па факце здарэння праводзяць правяранне. Прадавец у інтэрнэт-краме, сведка пацярпелага сваяка ці працаўнік міліцыі. За гэтымі звыклымі суразмоўцамі можа хавацца злачынца. Ахвярамі выбіраюць пажылых жанчын, але не толькі. Вынікам можа стаць страта грошай. Як падманваюць даверлівых беларусаў і ці можна засцерагчыся ад ашуканца? Як абараніцца, распавядзе Уладзіслаў Корсак. У наш час усё можна знайсці, замовіць і аплаціць у інтэрнэце. Ад дробных пакупак да паслугаў. Пошук жытла для арэнды таксама пачынаецца з маніторынгу сайтаў з абвесткамі. У іх разнастайнасці, аднак, можна натрапіць і на фэйкавыя прапановы. Ашуканцы нярэдка прапаноўваюць нядорага зарэзерваваць кватэру, калі кліент вышле перадаплату, пасля чаго знікаюць з грашыма. Гандаль у інтэрнэце з перадаплатаю самы распаўсюджаны від ашуканства. Гэтаксама часта махляры называюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў, распавядаюць пра выдуманыя ДТЗ з удзелам сваякоў ахвяры і просяць грошы для залагоджання. Выманьваюць сродкі нібы на дабрачынныя мэты, прапаноўваюць уклады ў крыптавалюту, прадстаўляюцца работнікамі банку і спрабуюць атрымаць доступ да рахунку.
Схемы і маштабы ашуканстваў прааналізавала і прэзентавала Генеральная прокуратура Беларусі. Летась за махлярство ў нашай краіне осудили 816 особаў. А вот из них за мошенничество с использованием информационно-коммуникационных технологий были осуждено 360 лиц, то есть 44% в общем структуре судимости за мошенничество. Это мошенничество, совершаемое как раз-таки с использованием информационно-коммуникационных технологий. Сёлета зарэгістравалі больш за 4200 паведамленняў пра кібермахлярства. Сацыяльны партрэт ашуканца выглядае так. Гэта мужчына ў веку да 30 гадоў, беспрацоўны, мае сярэднюю ці вышэйшую адукацыю. Нярэдка быў раней асуджаны. І хаця амаль палова махляроў не мае адукацыі, яны цудоўна валодаюць псіхалагічнымі прыёмамі ды навыкамі камунікацыі. Выбудоўваюць сцэнар падману сваёй ахвяры ў залежнасці ад яе сацыяльных характарыстык і працуюць паводле загадзя падрыхтаваных скрыптаў. Пацярпець можа хто заўгодна, але статыстыка вылучае найбольш уразлівыя групы. Пожилые женщины – главная мишень психологических манипуляций. Они наиболее уязвимы для эмоционального давления и обмана по телефону. Молодые мужчины – группа риска для азартных и романтических схем. Их вовлеченность в цифровую среду, склонность к риску и поиску быстрой выгоды или отношений делает их жертвами инвестиционного мошенничества или мошенничества на сайтах знакомства. Экономически активное население – основная группа для договорного и имущественного мошенничества. Пры гэтым ашуканцы нярэдка прадстаўляюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў, прапаноўваюць залагодзіць правапарушэнне праз хабар. Чаму такія прапановы вераць грамадзяне? Это общая паранойя, общий уровень страха, который особенно сильно проявился в 2020 году, и до сих пор он граждан не отпускает. Это, конечно, благодаря, в кавычках, работы милиции и государственного аппарата. Все часцей кібермахляры ў сваіх схемах выкарыстоўваюць і штучны інтэлект. В том числе с использованием видеозаписей официальных средств массовой информации, когда звуковой ряд делается такой, как нужен мошенникам, при этом голосовые характеристики лиц, произносящих этих текст, практически неотличимы от того, как есть на самом деле. Аб'яднанне байпол нагадвае, афіцыйныя органы ніколі не тэлефануюць праз месенджеры, заўсёды са стацыянарных гарадскіх тэлефонаў. Спецыялісты таксама раяць не адпраўляць дзяцей у краму з банкаўскімі карткамі бацькоў, не даваць ім аплошваць пакупак у інтэрнэце. Калі вы зразумелі, што вам тэлефануе махляр, варта адразу спыніць размову. Нават не спрабаваць жартаваць, бо запіс вашага голасу і асобныя фразы з размовы махляры змогуць выкарыстаць пазней у падмане вашых жа сваякоў. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Сінод расійскай праваслаўнай царквы патрабуе ад кіраўніцтва беларускага экзархату згадваць маскоўскі патрыархат у афіцыйных назвах структураў беларускай праваслаўнай царквы. Згадка прагучала на паседжанні свяшчэннага сіноду расійскай праваслаўнай царквы і была апублікаваная на афіцыйным сайце. Пакуль што афіцыйны партал беларускай праваслаўнай царквы, як і сайты некаторых епархіяў, не згадваюць у сваіх афіцыйных назвах прывязкі да РПЦ. Ініцыятыва «Хрысціянская візія» лічыць, што ўжыванне тэрміну «беларуская праваслаўная царква» выклікае ў Маскве, цытата, «раздражненне і счытваецца як імкненне да большай ад Масквы адасобленасці». Гэтае лета не радуе беларусаў сапраўдную спякоту. Менск чарговы раз затапіла пасля моцных дажджоў. Паводле прагнозаў Белгідрамету, ў найбліжэйшыя дні захаваецца камфортная тэмпература ў дзень ад плюс 20 да плюс 30, уначы 10-19 градусаў цяпла. Але надвор'е застанецца няўстойлівым. Штодзень у розных рэгіёнах чакаюцца кароткачасовыя дажджы, а месцамі залевы з навальніцамі. Сённяшняя ж паводка ў Менску без каментара.